Вітаю вас, шановныя сябры, у чарговай серыі па сеці Skyline. Сёння мы з вами будзем вывучаць і дапаўняць усё тое, што нам бракуе для развіцця сістэмы адукацыі. Калі вы памятаеце, мінулы раз мы пабудавалі вось гэтыя два цудоўныя універсітэты. Трэці быў такі сабе, звычайны універсітэт, але нас наперадзе яшчэ чакае радыётэлескоп, нейкі калайдер дронны. Вось, ну і геалагічны даследавацкі цэнтр. Гэта тое, што я буду спрабаваць зрабіць у гэтай серыі. Спадзяюся, ўсё атрымаецца, потым мы пераключымся да нейкіх іншых устаноў, якія будзем далей развіваць. Горад у нас, я спадзяюся, вы памятаеце, раздзелены на две часткі, на тры, я б нават сказаў. Першая — гэта бізнесовы цэнтр з вялікай плотнасцю забудовы, потым гэта нізкая плотнасць забудовы, у якой знаходзяцца звычайныя нашыя аднапавярховікі, якія, дарэчы, і зараз патрабуюцца нашым насельніцтвам. І прамысловая зона вельмі маленечка, я вельмі здзіўлены, мне падаецца, у мінулых частках гэта было значна больш, але як ёсць. У нас тут ёсць нейкая шахта, якая дабывае вугаль, які нам, дарэчы, не патрэбны, які ўпэўнена павінен ісці на продаж увесь. Ну, карацей. Добра, што нам бракуе для таго, каб набыць вось гэтыя вось дапаўненні тычна геалагічнага цэнтру і адроннага калайдеру? Нам патрэбна 12 пунктаў. Ёсць два. Рахую, што пры дасягненні ўзроўню 13-га у нас будзе акурат такі на гэтыя дзве пабудовы. Ну і плюс радыётэлескоп мы таксама сабе забудуем, як мы і хацім. Дзе буду будаваць радыётэлескоп? Хутчэй за ўсё гэта будуць горы, мы да іх дабяремся, я ўпэўнены. Але ёсць таксама шмеркаванне, ўсё ж такі, бачыце, у нас тут башня гэтага Кім Чен Іна ёсць. Чаму б нам не зрабіць, напрыклад, вось тут, на гэтым пагорку? Мне падаецца, было б прыкольна, калі ты едзеш вось так вось да местэчка нашага і прыязджаеш каля гэтага радару, які бы свяціў у неба. Карацей, падаецца пакуль што вось тут будзе прыкольнейшае, прышпільнейшае. Вось. Так, і што б я яшчэ хацеў зрабіць, бачыце, мы ўжо дастаткова распаўсюдзіліся, каб зрабіць новы заезд у горад. Новы заезд у горад, бо хлопцы нашыя, глядзіце, усе так імкнуцца до нашага мястэчка, што проста пробка такая на сотні кіламетраў. І толькі тут яны пачынаюць з'язджаць. Дарэчы, калі памятаеце, тая вось развязка, якая у нас вот тут знаходіцца, яна тое самае робіць. То бок тут людзі, дзякуй Богу, не стаяць, але затое, глядзіце, яны едуць сюды, чамусьці, сюды, і вось тут ужо пачынаецца. Ажно дасюль. Ай, карацей, алгарытмы, але неяк сабе мы будзем радзіць за ім. Прыйдзецца, у нас няма іншага шляху, правда? Так, што гэта ў нас за праблема? Недастаткова пакупнікоў. Нічога, зараз мы будзем забудоўвацца яшчэ больш. Вось, і ўжо мяркую, што яны з'явяцца. Добра, давайте хутенька, для вас хвіліначка, для мяне 4. Не, жартую. Ось, для мяне трохі больш. Але ўсё роўна гэта мы ўсё пабудуем зараз хутенька дастаткова, каб у нас былі раёны жытловыя. Так, добра, трошечку добавили нам
жытловай забудовы, ўжо людзі пайшлі сяліцца, хіба што будзе расці гэтае насельніцтва. Слухайце, мне падаецца, гэты горад выглядае занадта вялікім для гораду, які месціцца ўсяго 61 тысяча насельніцтва. Можа, нешта блытае, але мне падаецца, звычайна горад выглядае не такі забудаваны, асабліва вось тут, з этой вось высокай плотнасцю на 62 тысячи. Ну, карацей, гэта ўсё проста вытрымкі нейкія. Так, давайте спалучаць вось гэтую дарогу з гэтаю. Для гэтага мне патрабяцца вось такія штукі. I see what he loves about you. You're so perfect. Hope you know that you got everything. I messed up and I'm haunted. And if I'm being honest, I see what he loves about you. You're so perfect. Hope you know that you got everything. I messed up and I'm haunted. And if I'm being honest, messed up and I'm haunted. Jealous. I'm jealous. Ну вось хіба што ўсё, слухайце, даволі проста атрымалася зрабіць. Я спадзяюся, будзе працаваць як проста, так і эфектыўна. Вось, ну, але паглядзім, што з гэтага атрымаецца. Па гэтай дарозе можна ехаць сюды, на разворот, адпаведна сюды, налево, то бок, ёсць і направо, і налево шлях. Адсюль таксама вы можете праехаць сюды, а можете праехаць уперад. На разворот толькі нельга адсюль паехаць ужо. Трэба ехаць у горад, вяртацца, недзе ў горадзе разварочвацца. Але гэта можна вырашыць, дарэчы, з дапамогай кола. Кола, якое можа быць расположена вось тут. Давайте так і зробім. Знойдзем кольцо вялікае, не? Вось, приблизно такое. І ўсё. То бок, калі людзям трэба будзе проста павярнуцца сюды і вось тут прыедуць сюды. Тут таксама кольцо, тому што няма чаго тут светлафоры ляпіць, мне падаецца. Ну, вось і ўсё. Вось і ўсё. У нас ёсць развязка, ўжо трэцяя, дарэчы, для нашага гораду, другая, і вось трэцяя, чацвёртая нават, слухайце. Уже чацвёртая нават развязка ў нашага мястэчка ёсць. Так, выдатна. Давайте-ка мы з вами зробім наступнае. Паколькі ў нас ёсць магчымасць пабудаваць наш тэлескоп, радыётэлескоп, то трэба будзе вось сюды дзе-небудзь дайсці нам з дапамогаю куплі плітачак. Але спачатку, як заўсёды, трэба будзе яшчэ размясціць нашых жыхароў, якія патрабуюць жытло. Так, выдатна. Тут у нас все ёсць, медычнай дапамогі чамусьці не хапае. Мне падаецца, гэта ўсё ж такі часовае. Так, добра, тут усё ідзе. Давайте набываць сабе пліткі. І 4,5 мільёна мы сабе тут зараз набудавалі. Мне падаецца, гэта занадта. Не трэба мне столькі. Вось гэта таксама не трэба. Вось гэта няхай будзе, але... Аб чым я думаю? Аб тым, што мне патрэбна будзе не толькі ж тут паставіць наш тэлескоп радыё, але і развіваць надалей наш аднапавярховы горад. І мне падаецца, гэта лепш за ўсё будзе працягваць зрабіць вось тут для сіметрыі нейкую вось такую штуку,
правда? І потым паглыбляцца сюды ў гэты бок, а ўжо працягнуць з аднапавярховай будоўляй вось прыблізна тут. Вось тут, так. Вось тут. Паглядзім, што будзе з гэтага. 2900. Шлях у нас ёсць. Я б яшчэ вось так набыў на ўсялякі выпадак. І пакуль што... Вось так. Няхай сабе будзе так, во. Мы сюды яшчэ будзем расці з нашым горадам, таму вось так. Так, супер. Супер, супер, супер. У нас усё ёсць. Горад сюды будзе працягваць свой рост. Як наша камерцыйная забудова ўсяго прагавае, ім, глядзіце, яны не скардзяцца ні на што. У адрозненне ад тых, якія жывуць вось тут, на ўзбярэжжы, бачыце, чамусьці тут ім не хапае. Вельмі дзіўна. Але як ёсць. Такая ўжо забудова. О, наш замак. Наш цудоўны гістарычны сярэднявечны замак. Добра, мы ўжо амаль што на палове 12-го ўзроўня. Трэба будзе, дарэчы, заняцца вось гэтымі праблемамі. Штосьці тут занадта шмат у нас. Праблемы нейкія са смеццем пачаліся, з пахаваннем чамусьці. Дзіўна, але мне падабаецца. Вельмі простая і, спадзяюся, эфектыўная. А чаму яны вось так робяць? Навошта? Усе ось зараз імкнуцца менавіта вось сюды праехаць. Дзіўна. Дзіўна. Трэба будзе яшчэ на гэты конт па гэтых дарогах падумаць, паглядзець гайдаў шмат цікавых. І мне падаецца, тут патрэбны не развязкі. Мне падаецца, тут патрэбны трохі іншае рашэнне. Ну, паглядзім. Карацей. Цікава, што левы пас, ён не мае перавагі над правым пасам. Ну, няхай. Так, вяртаемся да будоўлі нашага радыётэлескопа. І вось яны даследавацельскія забудовы. Радыётэлескоп. Бачыце, ён падвышае ажно нам на 5 выпускнікоў колькасць. Так, і на 15% падвышае... Ой, які маленечкі. А чаму ты такі маленечкі? Ты ж радыётэлескоп. Я меркаваў, што гэта будзе трошкі большае. Так, давайте мы яго... О! Выдатна, вось, мне падаецца. Вось тут. Вось ён наш радыётэлескоп, яму патрабуецца дарога. Да, зараз мы табе давядзем дарогу. Ты не перажывай на гэты конт, але маленечкі. Ну, ціпуська такая. Яшчэ патрабуе ён сабе і вады, і ўсяго на свеце, што ты. Ну, добра. Будзем зараз вырашаць гэтую праблему літаральна за 1 хвілінку, мне падаецца. Усё гэта мы вырашым. Вось калі так глядзець, ён, безумоўна, вялікі. Можа, тут недзе тут пачнуць людзі хадзіць туды-сюды, хто іх ведае. Гэта мы пабачым, але пакуль што гэта выглядае не вельмі. У нашым мястэчку з'явіўся радыётэлескоп. Ці варта гэта ўвагі? Мяркую, што так. Дарэчы, як ён выглядае з дарогі? Вось бачыце, людзі, якія тут едуць, яны бачыце яго, безумоўна. Бачыце яго, добра. Але ён не такі вялікі. Сапраўды, я лічу, што ён будзе большы. Так, штосьці нашы вось тут. Ой-ой-ой-ой-ой, як далёка яны едуць. У пробках, усё ў пробках, так. Выдатна. Трэба забудова. Падымаць забудову, колькасць забудовы сярэдняя патрабуецца і высокая патрабуецца. Тое. Так, пажарная. Пажарная. Бачыце, у нас тут колькі праблемаў? Дэпо не ведаюць. Ага, 3 ачкі патрэбна вось на гэта. Так. Мало, City Firehouse. Мне падаецца, прыйдзецца ўжо будаваць. І гэта прыблізна вось тут трэба рабіць, правда? Бо тут чырвонае ўсё.
Вось так одно і вось так. Другое. Усё. Электричность. Что за электричность не так? Я не пужай меня. Электричность. Мы амаль што дасягнули, слухайте, 20 мегаваттаў засталося, трэба мець на увазе, што хутка спатрэбіцца электрычнасць. Ёсць уже праблемы. Давайте добудоўваць наши ветравыя генераторы, каб у нас не ўзнікла гэтых праблемаў непажаданых. Так. Ось так, усё под землю. Нема нічога на паверхні, бо на паверхні павінна быць толькі прыгажосць. Вось она, наша аднапавярховая забудова. Ну і колькі адзнак, усё патрабуецца. У аднапавярховых усё добра, і нічога не патрабуецца. Такое адчуванне. Таму яны задаволеныя лепш. Досягнули ўзроўня. Вялікі горад. Не проста вялікі, а прям велічэзны. Добра, зараз мы выкарыстаем наши пункты. Спачатку мы скончым з крематорыем. Давайте геалагічны цэнтр. Ну. Так. Вось. І коллайдер адронны. Вось. У нас 3 пункты засталося, і чаму б нам не скарыстацца гэта для... Ага, не, тут няма чаго. Будем развіваць потым транспартна яшчэ. Магчымасці нашы. Так, усё. Павінна хутка знікнуць наша патрэба у пахавальных машынах. Давайте ж глядзець, што мы там набылі такога. Што ж мы тут набылі такога? Так, гэта тут геалагічны даследавальскі цэнтр. Яно нам дае магчымасць павялічыць здабычу як нафты, дык і руды яшчэ, і пры гэтым дадаткова павялічыць нам колькасць выпускнікоў. Ага. Так, вось мне тут падабаецца. Калі што, ёсць нейкія пашырэнні, мы гэта зможам зрабіць. Так. Геалагічны нас даследавацкі цэнтр. Ну-ка. Ну, выглядае няблага. Сучасная такая будыніна. А што за паляпшэнні? Ці ёсць тут нейкія
Давайте ў такім выпадку мы яго смесцім не на кольцо вось туды-небудзь. Добра, добра. Гэта мы зафіксавалі, гэта мы зрабілі. І яшчэ адронны калайдер. Ён дазваляе нам зрабіць шмат навуковай працы, пры гэтым павялічыць чамусьці софтверная прадукцыйнасць. То бок неяк уплывае на тое, як у нас развіваюцца інфармацыйныя тэхналогіі. Не, ну, ух, мать моя жанчына, што гэта такое у нас атрымліваецца тут? Вы паглядзіце толькі на памер гэтага. Ведаеце што, давайце-ка мы каля прамысловай забудовы гэта зробім. Зараз купім вось гэтыя пліткі. 6 800 000. Зашмат. Зашмат. Інакш не хопіць. Вось так. Падыходзіць? Так падыходзіць. Можа так нават лепей. Ну так яшчэ лепш, добра. Гэта ёсць. І вось тут мы паспрабуем гэта зрабіць. Вельмі дзіўная забудова, адронны калайдер. Паглядзіце толькі, па-першае, не, у яго шмат плюсаў, тут пытанняў няма. Тое, што НДЕ, шмат плюсаў, гэта добра, і нават навуковы адсотак падымаецца, і прадукцыйнасць прадпрыемстваў паўсюль вырастае, і эканамічная таксама ёсць, эфектыўнасць і ўсё такое, ну але алгарытмы, якія пабудавалі гэта ў яме, ну такое, я здзіўлены. Па-першае, таму што і... Чуеце, як гучыць? Будыніна непрыгожая. 100% непрыгожая. Тут няма на што пазіраць. Пры гэтым пры ўсім яно опусціла яго ў зямлю, што значна паніжае прываблівасць. Але як ёсць. Як ёсць. Няхай сабе тут застаецца. Можа, калісьці мы гэта зменім. Але, ну... Я незадаволены. Інстытут гэты дыялагічны, ён нават выглядае прыгажэйшым. Значна прыгажэйшым. Я ўжо маўчу пра тое, што паглядзіць на гэты медычны універсітэт. Ну, уже гэта ж казка. Праўда ж? Універсітэт казачны. А не тое, што... Яно просто сапсавала ўвесь выгляд. Там што трэба было менавіта простая такая прамая. Трэба мець на ўвазе будзе. Можа перабудуем. Але ў наступнай серыі. Гэта 100% не зараз. Таму што зараз... А што зараз? Мы пабудавалі тое, што хацелі? Нам трэба зараз яшчэ зрабіць забудову сабе вось гэтую еўрапейскую сярэднюю. Вось, паставіўшы паўсюль нашыя будыначкі. Прыгоженькія. Так, мы яшчэ зробім з вами. Я не ўпэўнены наконт ЖД вакзала. Я на гэты конт не ўпэўнены. Адзінае, для чаго б я б хацеў яго пабудаваць, гэта камерцыйныя адносіны з суседзямі. Чыгуначны гэты вакзал пабудаваць вось тут прыблізна. Каб яно шло вось туды, потым надвялі б ветку вось сюды і туды. Каб трафік наш па дарогах ён зменшыўся. Вось, але што мяне больш прываблюе, гэта вось гэта. У нас, па-першае, ёсць жа доступ да мора. Ёсць доступ да ракі. Гэта таксама, мне падаецца, будзе не тое, як на блага, гэта будзе ачмурэнна. Я мяркую, што на бягучы момант мы можам скончыць. Шчыра, я расчараваны.
Я меркаваў, што гэта будзе і выглядаць лепш, і карысці я чакаў менш. Вось шчыра кажу. Карысці ад гэтага адроннага калайдара я чакаў менш. Але выглядаць я лічу, што гэта будзе лепш. Ну і вядома ж, пабудавалася яно проста мерзотна ў яміне. Добра. Геалагічны наш універсітэт, даследавацельскі цэнтр у нас таксама ёсць. З адукацыяй мяркую, што мы ўжо ўсё скончылі. Тут усё пабудавана, і тут таксама ўсё пабудавана. Мы будзем толькі пратрымліваць узровень школ. І, дарэчы, трэба будзе звычайная пачатковая школа пабудаваць. А таму, як заўсёды, мы на гэтым з вамі скончым. Неяк так. Дзякую вам вялікі за прыгляд. Як заўсёды, не забывайцеся падтрымліваць вольных беларусаў, падтрымліваць Украіну. Мы з вамі побачымся ўжо даволі хутка ў наступных відэа і на стрымах. Абавязкова падпісвайцеся і ставце падабайкі, калі вам заходзіць гэткі контент. Усё. Усім добрага настрою і добрага дня. Усім пакуль.